Высокие показчики, добробыт людей и росквіт невялікіх населенных пунктаў. Гомельшчына жывы арганізм і яго стан залежыць ад дабрабыту кожнага асобнага района. Акцябршчына стала першай у чарзе дакладных разглядаў развіцця раёнаў на бліжэйшую пяцігодку з удзелам старшыні аблвыканкама. Як азначыў Іван Крупко, менавіта на раённым узроўні правяраецца рэальная эфектыўнасць прымаемых мер і ўменне працаваць на агульны вынік. Асаблівая ўвага дзейнасці сельскай гаспадаркі. Як азначыў губернатар, для Акцябршчыны гэта базавая галіна, якая фарміруе занятасць насельніцтва. У раёне 6 сельскагаспадарчых арганізацый, 25 фермерскіх гаспадарак. Пры гэтым статыстыка сведчыць, што рэсурсы выкарыстаны не ў поўнай меры. Апошнія гады АПК раёна працаваў з плюсам, але гэтага недастаткова. Усяго па выніках 2025-го Акцябршчынай з 13 мэтавых паказчыкаў выкананы 10. На 2026 пастаўлены канкрэтныя задачы. У прыярытэце рост заработнай платы і забеспячэнне камфортнага жыцця насельніцтва. Словы павінны падмацоўвацца справамі. Тады адток кадраў можна будзе скараціць. Для маладых спецыялістаў важна не толькі цікавая праца, але і даступнае жыллё. Так, не ўсё гладка. Так, ёсць куды імкнуцца. Але ў пераадоленні складанасцяў набываецца моц. Губернатар ясна дае зразумець, час апраўданняў прайшоў, трэба дзейнічаць. Іван Крупко заўважыў, што чакае канкрэтных вынікаў, эфектыўнага вырашэння праблемных пытанняў і няўхільнага выканання пастаўленых задач. Навядзенне парадку, адказнасць за вынік і, галоўнае, за людзей, якія тут жывуць і працуюць. Гэта не проста словы, гэта падмурак, на якім будуецца будучыня. Ферма гэта ці бальніца, важны парадак і клопат. Прэзідэнт даў зразумець, будучая пяцігодка – час жорсткіх рашэнняў. Час навесці парадак у кожным кутку краіны, знайсці і ўмацаваць кожны вінцік. І галоўнае ў гэтай сістэме – чалавек.